Працуе выведнік. Працуе пчаліны выведнік. Вунь ён обследуя вунь ён паўзе. Вось уважліва. Это старая досведная пчела. Яна шукае месца для засялення свайго рою, сваёй сям'і. Вунь. Зараз яна ўсё абследуе. Все обследует до миллиметра. Вернется и все распавядзе, ці спадабалася ёй тут. Так. Гэта ўжо цікава, сябры. Бо гэтая пастка вісіць тут вельмі даўно. Мабыць, больш за месяц. І вось першая прыкмета. Проверяю я яе рэдка. Будем чакаць.